Хіба толькі рэха. Аўтарская праграма Піта Паўлава. На рацыі. Вітаю вас. Упэўнены, вы ніколі над гэтым не задумваліся. Але ўсе гэтыя гады я быў побач з вамі, а вы былі побач са мной. Я запісваў для вас песні, граў для вас канцэрты, ездзіў на гастролі, сустракаўся з некаторымі з вас. А калі мяне доўга не было, вы чулі вось гэта. Вось гэта. Ці гэта. І нават вось гэта. Куды ж без яго? Я добра памятаю той момант, калі ўпершыню адчуў адказнасць за тое, што я граю. Я сядзеў у студыі, запісваў нейкі складаны пасаж, і мне падалося, што ўжо ўсё добра, што можна пакінуць і так. І тут нечакана я зразумеў, што тое, што я зараз пакіну, пачуе не толькі вось гэты хлопец за шклом, які сказаў норму, але і ўсе вы. Тысячы, магчыма, дзясяткі тысячаў. Я тады не паказаў нікому, што ва мне нешта змянілася, але проста папрасіў зрабіць яшчэ некалькі дубляў. І мы сядзелі яшчэ больш чым гадзіну, пакуль мне не падалося, што лепей ужо не будзе. Прызнаюся шчыра, гэтая адказнасць ніколі не ціснула на мяне, ніколі не дэмаралізоўвала, а толькі натхняла і дапамагала. Зараз я ўпершыню сяджу перад мікрафонам на радыё і стаўлю для вас музыку. І ведаеце што? Мне вельмі прыемна это рабіць. Я перакананы, што музыка — гэта не проста гукі. Гэта мы самі, нашы перажыванні і нашыя гісторыі. Яна жыве з намі і працягваецца нават, калі мы думаем, што ўсё скончана. Сёння я хачу падзяліцца тым, што для мяне істотна. А разам з тым паслухаць тое, што робяць іншыя беларусы. Музыка, якая нарадзілася тут, каля нас і для нас. Музыка, якая будзе гучаць заўтра. Ну што, паехалі? І пачнем мы з таго, што для мяне асабліва блізка — сучаснай беларускай рок-энергіі. Вось так небяспечна. І ведаеце, гэта назва цяпер набыла зусім іншы сэнс, бо хлопцы з нізкі сёння сапраўды не проста ў небяспецы. Яны ў смяротнай небяспецы. І ўсё, што мы можам, гэта трымаць за іх кулакі, верыць, што яны вытрымаюць, ну і не забывацца пра іх. А цяпер зусім іншае дыханне. Калі я ўжо быў у рэлакацыі, мяне вельмі ўразіла з'яўленне новага гурта з Падляшша «Свада і Нічус». Маладыя дзяўчаты, сучасная энергія, зусім іншы ракурс, іншы новы голас Беларусі. Менавіта з гэтай песні я ўпершыню пачуў «Хаджу я». Яна выбухнула, яна адразу стала пазнавальнай у беларускіх колах. А крыху пазней у іх з'явілася яшчэ адна моцная рэч — «Люстэрка». Там яны ўжо паказалі глыбіню і сваю асабістую інтанацыю. Давайце паслухаем зараз тую песню, якая зрабіла на мяне такое моцнае ўражанне. «Свада і Нічус, хаджу я». Прогуляла всю ноч, ад вечора аж до рання. Прогуляла всю ноч. Вось так, свежа, нечакана і па-свойску нахабна гучыць новая беларуская музыка з Падляшша. «Свада і Нічус». Вы, канешне, скажаце, што это не зусім беларуская музыка і не зусім па-беларуску. Добра, па-свойску. Але зараз не час раскідавацца, і як для мяне, дык гэта цалкам сабе беларуская музыка і цалкам сабе па-беларуску. Я пытаюся сам у сябе, ці гэтыя дзяўчыны нашыя? І адказваю: так, натуральна, нашыя. Гэта нашая беларуская музыка, хаця і з гэтага боку мяжы. Для мяне наогул музыка — гэта заўсёды дыялог пакаленняў. Ад маладых гарячых галасоў да тых, хто стаяў ля вытокаў сучаснага беларускага року. І тут я хачу згадаць гурт, з якім я ўжо шмат год, які зараз рыхтуе новы альбом. Гэта НРМ і песня, якая, здаецца, цяпер зноў гучыць асабліва востра.
Катуй ратуй. Я страшна люблю гэтую песню. Заўсёды спяваю яе на нашых канцэртах. Заўсёды люблю яе граць. Яна пра безвыходнасць. Это такі крык знутры. Але яна пра выбар чалавека, які не згодны з тым, што яму навязваюць. І можа якраз гэтая безвыходная драматычнасць, гэты крык знутры падштурхоўвае мяне да яшчэ адной песні. Не нашай, беларускай, але вельмі істотнай для нас усіх, бо яна стала сімвалам страты і жалобы. Песня, якая адгукнулася ў сэрцах беларусаў у 2014, у 2020 і потым у 2022. Гэта украінская народная песня «Плыне кача». Гэтая песня заўсёды прымушае мяне маўчаць, бо, здаецца, няма словаў, якія маглі б быць мацнейшымі за яе. «Плыне кача» — гэта ўжо не проста мелодыя. Гэта памяць, сум, але і сіла, якая нас аб'ядноўвае. І все мы, беларусы, украінцы, палякі, людзі, што шукаюць свабоду і праўду, цяпер звязаныя гэтымі гукамі. І ведаеце, у такіх хвіліны я асабліва адчуваю, музыка сапраўды робіць нас бліжэй, аб'ядноўвае нас, нават калі паміж намі пралягаюць межы і адлегласці. Бо мы жывем не толькі барацьбой. Жывем таксама і любоўю. І вось, як не дзіўна, гэтая любоў часта гучыць мацней, калі вакол цемра. Я вельмі люблю гурт «Акуты». Хлопцы з Магілёва, яны, як і ўсе мы, прайшлі праз свае выпрабаванні, але яны заўсёды пакідаюць у сваіх песнях святло. «Я цябе пакахаў». Гэта песня пра тое, што нават калі ўсё навокал развальваецца, пачуцці застаюцца сапраўднымі. У мармуровым снягу ветер песни писал, я тебе. Уласна, для мяне музыка «Акуты» заўсёды гучала, заўсёды крышачку адстронена і так холадна. Але ў гэтай песні всё наадварот. Яна блізка і вельмі цёпла. Наогул, гурты з гэтага пакалення дарасталі ў мяне на вачах, і з некаторымі я меў свае ўласныя чыны, дотыкі. Напрыклад, наступны гурт «Мутнае вока» калісьці даслаў сваю фанаграму на адбор на мой фестываль «Жывы гук онлайн». І мяне атрымалася запрасіць хлопцаў. Як яны кажуць, гэта быў хіба не іх першы выступ. Яны былі вельмі схваляваныя, яны былі вельмі ўдзячныя за то, што іх абралі, іх запрасілі. Фестываль адбываўся ў дворыку дома афіцэраў. Нават зараз цяжка сабе такое ўявіць. Зараз наогул гэта месца зачынена, туды нельга нават зараз увайсці. Я заўсёды любіў гэтае месца ў Мінску. Яго ніхто не ведаў, пра яго ніхто ніколі не здагадваўся, але туды заўсёды можна было зайсці ўначы з дзяўчынай і здзівіць яе. Нават у нейкіх расійскіх фільмах там здымалі звычайна нейкія сталінскія забудовы. І ў нас атрымалася зрабіць там сапраўдны рок-фестываль, вельмі гучны, вельмі моцны. Нават можна паглядзець кадры з гэтага фестывалю. Яны ёсць у мяне на канале. Праграму здымала тады Каця Пытлева. Уявіце сабе, цэнтр Менска, здаецца, субота ці нядзеля, дзень, і там граюць маладая беларуская музыка. Сярод іншых «Мутнае вока», вельмі такія модныя, вельмі такія прыгожыя, нечаканыя і вельмі моцныя. Паслухайце адну з іх песень. Я нечакана згадаў басовішча і згадаў, якое моцнае ўражанне на мяне стварыў вось гурт, які прагучыць наступным. Дзе вы, хлопцы, дзе ты, Сенька, Юрка Асеннік?
гурт 085. Памятаеце, раней гэта быў кірунковы на Беласток, а зараз гэта проста жывая легенда і страчаная Ітака. Для мяне вельмі блізка зараз гэтая тэма бясконцага вяртання на радзіму, страчанай Ітакі. І калі хто не ведае карані гэтай музыкі, гэтай ідэі, гэта Джеймс Джойс, Уліс і наш беларускі Уліс, які калісьці стварылі хлопцы і які быў, напэўна, адным з нешматлікіх 2-3 гуртоў, якія і запалілі вось гэтую хвалю беларускага року, якую я зараз вам паказваю. Краіна доўгай белай хмары. Ну і яшчэ адна легенда басовішча. Я памятаю выступ этого гурта на басовішчы. Гурт «Таварыш Маузер». Памятаеце, Ян Маузер в джинсах, якія былі апушчаны ніжэй ватерлініі. Ён вельмі моцна выступіў тады, зрабіў на ўсіх моцнае ўражанне, а потым яны таксама гралі ў мяне на фестывалі «Жывы гук онлайн» у доме афіцэраў, але нам ужо забаранілі граць у дворыку, і гэта все адбывалася в даволі цесным такім сутарэнні, і галоўнай праблемай для мяне стала абараніць публіку і абараніць гурт ад публікі, таму што адлегласць была мінімальная, было вельмі потна, вельмі цесна і вельмі моцна. Паслухайце, як гэта гучыць. Але Беларусь будзе вольнай. Ну што, спадзяюся, у мяне атрымалася прыціснуць вас да спінкаў крэслаў. На маю думку, цяжкая музыка менавіта з гэтай мэтай і створана, каб абуджаць у нас тую энергію, якая звычайна схаваная, ці якую мы свядома хаваем у сабе. Мне так хочацца яшчэ паставіць вам некалькі песень, але час праграмы імкліва скончваецца, і зараз вы пачуеце, упершыню пачуеце фінальныя такты праграмы «Хіба толькі рэха». З вамі быў беларускі музыка Піт Паўлаў, ваш блізкі музычны сябра. ДПБЧ. Кропля сляза, і лачок закіпае сляза. Іншых няма, а ты ўжо далёка. Ці маўчаць, ці самому галёкаць. Пайду лугам лагчынаю, пайду лугам лагчынаю. Пушчу голос долиною. Хай ветер подхопит песню мою, понесет по земле. Хай ветер подхопит песню мою, понесет по земле. По землі розкиданыя браты по зброі, не чутно ні жартаў, ні смеху. На зямлі застанецца ад гэтае песні.
песню мою, понесет по земле. Песню мою понесет по земле. Хай ветер подхопит песню мою, понесет по земле. Хай ветер подхопит песню мою, понесет по земле.